Галоўнай падзеяй дня для Лукашэнкі стаў ягоны ўдзел у цырымоніі ўшанавання выпускнікоў вайсковых ВНУ і ўручэння генеральскіх пагонаў найвышэйшаму афіцэрскаму складу. У сваёй прамове ён зрабіў жорсткую стаўку на ваенную рыторыку. Галоўным пасылам стала заява, што сур'ёзным фактарам стратэгічнага стрымлівання гарачых галоваў на захадзе было размяшчэнне ў Беларусі расійскага ракетнага комплексу «Арэшнік» і тактычнай ядравай зброі. Чарговы раз абвінаваціўшы еўразвяз у мілітарызацыі, Лукашенко падкрэсліў, што Беларусь не хоча вайны, а беларускія вайскоўцы не будуць адпраўленыя на, цитата, «украинскую бойню». Это плохо, что война идет в Украине. Мы сторонники мирного разрешения вопросов. Но, как я сказал, партия войны, международная партия, этого не хочет. Пры гэтым ён дадаў, што краіна не будзе схіляць галаву перад нейкім ворагам. А крыху раней Александр Лукашенко прыняў з дакладам свайго старэйшага сына Віктара, які ўзначальвае Нацыянальны алімпійскі камітэт. Яны абмеркавалі крызіснае пытанне ў беларускім спорце, у прыватнасці ў хакеі, а таксама працу спартовых чыноўнікаў ва ўмовах міжнароднай изаляцыі. Але самай нечаканай стала неспартовая частка дакладу. На Віктара Лукашенку вісіць асобная дзяржаўная задача – куратарства стратэгічных эканамічных праектаў у Амане, Аб'яднаных Арабскіх Эміратах і краінах Афрыкі. У студыі з'явіўся Сержук Кідышка, вайсковы аглядальнік, сузаснавальнік паспалітага рушэння. Добрый вечар, спадар Сержук. Добрый вечар. Добрый вечар. Хацелі б пачаць нашу размову вось гэтай невытлумачальнай адсутнасцю Александра Лукашенка ў інфармацыйнай прасторы. Кажуць, што там яму было, магчыма, і кепска пасля гэтай паездкі, што яго ледь там не адкачвалі ад усяго. І тут адразу ж ён як бы з месца ў кар'ер пачаў адразу казаць, які кепскі захад, пра тое, што ён не пашле нікога на вайну, але з іншага боку вось казаць, што там у нас, калі што, ёсць ядравая зброя і арэшнік, нейкія нестытыкоўкі, не? Так, я паглядзеў матэрыялы, якія даступныя на тэлеграм-канале Пула Першага. 5 альбо 10 секунд наконт таго, што ніхто вас нікуды не пашле, і пасля 10 хвілінаў наконт таго, што арэшнік, зброя, вы ж разумееце, псіхалогія, яна все выдае. Калі ты крышачку людзям абяцаеш, што яны не будуць ваяваць, а пасля 10 хвілінаў распавядаеш пра тое, што мы маем зброю, у разе чаго мы ого-го, то зразумела, што гэта хлусня. Наконт таго, што яго не было, так, ведаеце, гэта ж не першы раз. Мы кожного разу абмяркуем, куды ж ён падзелся. Пасля ён з'яўляецца, як фігара там, фігара тут, так, умоўна. Все з ім добра. Мы кожного разу чакаем, што ён будзе хворы і ледь не паміраць, і ён выязджае на каньках. Вось. Хіба што ў гэтай сітуацыі мы кажам пра тое, што ён упершыню за амаль 30 гадоў не з'явіўся менавіта на святкаванні Дні незалежнасці 3 ліпеня. Тут зараз супала ж шмат чаго, і гэта ультыматум Зеленскага, калі ён з'ехаў фактычна, можна сказаць, кінуў краіну. Хаця, канешне, зараз все спакойна, можна вяртацца. А калі ты вярнуўся, трэба ж неяк патлумачыць, дзе ты быў, узнагародзіць сваіх бліжніх, як бы, каб не было хваляванняў. І, пабачылі вартасць гэтага свята 3 ліпеня для яго, для самого. Тут же была нагода, сын скончыў універсітэт, добры бацька паказаў, што для яго важнее. Ось. На ваш погляд, чаму Александру Лукашенку даводзілася яшчэ сёння раз падкрэсліць, што ніхто беларускіх вайскоўцаў не збіраецца адпраўляць на вайну ва ўкраіне, хаця, в прынцыпе, ён раней таксама казаў, што мы ваяваць не збіраемся, што калі што, проста будзем тут, маўляў, бараніць сваю зямлю. Я заўсёды параўноўваю са сваім жыццёвым досведам, і я служыў вельмі даўно, у 94 годзе, і таксама па канстытуцыі нас нікуды не маглі адправіць, але ж нашу дывізію рыхтавалі да Чечні, якраз першая чеченская кампанія была. Таму яму верыць нельга, вось, ввогуле, і тое, што ён кажа, як старэйшае пакаленне мае досвед, як камуністычныя газеты чытаць паміж строчак, і калі Лукашенко кажа, што чагосьці не будзе, то, магчыма, і адбудзецца штось. Як і расіяне, якія казалі, што не будзе вайны ва ўкраіне, мы бачым, вайна ідзе. І трэба звярнуць папросту на гэту ўвагу, на тое, што такія месаджы, як бы ніхто не запытваў, умоўна, патлумач, павіншуй всіх са святамі, з узнагародамі, навошта ты пра гэтую вайну? Кожнага разу чытаецца адна і тая ж самая мантра. Мы ні на каго нападаць не будзем, но ў выпадку чагосьці мы адкажам. Спадар Сержук, акурат мы сёння ў нашых гледачоў пытаемся, ці на іхную думку пашле Лукашенко беларусаў на вайну з Украінай. І самы папулярны адказ, 51%, будзе выкручвацца да апошняга. На другім месцы пашле, калі
Путін прыцісне амаль 30% і 12% небо небяспечна для ўлады. Вот на вашу думку, калі сыходзіць з меркавання нашых гледачоў, што будзе выкручвацца да апошняга, што можа стаць гэтым апошнім, на вашу думку? Па-першае, трэба сказаць, напэўна, што гэтыя ўсе тры варыянта з самого пачатку вайны, вось мы гэтыя варыянтамі заўсёды як бы аперуем. То бок нічога не мяняецца. І таму трэба папросту зараз глядзець на рэальны стан рэчаў. Ці можа быць гэта зараз? Апошнім, як вы запыталіся, можа быць все, што заўгодна. Сучаснай мовай кажуць гэтым триггером, што будзе тым. Мы не можам нават ведаць. Мне падаецца, Лукашенко сам не ведае. Мы бачылі, калі да яго прыязджаў, напрыклад, Лавроў, і Лукашенко запытваў Лавроў, ну распавядзіце мне, што там Владимир Владимирович, што бок Лукашенко сам часам не ведае, што ад яго запатрабуюць. Ён спрабуе па сітуацыі неяк выйсці. Вось. Трэба зараз папросту не гадаць на кафейнай гушчы, як мы ўсе любім, куды ён паехаў, што будзе, а папросту на рэальны момант падумаць, ці можа быць бліжэйшым часам гэта пачатак гэтай вайны і ўдзел беларусаў, я маю на ўвазе вайне. І з таго, што я бачу, камунікуючы са сваімі калегамі, інфармацыю, якую атрымліваю, што бліжэйшы час беларусы не будуць цягнуць вайну. З Беларусі бліжэйшы час не будзе агрэсіўных дзеянняў. А то, што Лукашенко, вось яго такая агрэсіўная рыторыка, гэта ён папросту спрабую трымацца в фарвацере сучаснага нагнетання з усіх бакоў в рэгіёне рыторыкі. З боку Украіны, Расіі, нават Польша зараз цягнуць. Разумееце, ідзе агульнае нагнетанне. Лукашенко... А вось гэтая рыторыка, яна дапамагае яму аб'яднаць сілавікоў вакол сябе? Ён працуе зусім іншымі механізмамі. Рыторыка тут не пры чым. Бачыце, узнагароды дзяржаўныя, умоўна кватэры, умоўна, як і ў 2020 годзе было, пакуль все пратэстуючыя былі в нейкай эйфарыі, што будуць змены, Лукашенко ездзіў па вайсковых частках, раздаваў кватэры, пасля падаўлення пратэстаў раздаваў узнагароды, то бок ён трымае сілавікоў на матэрыяльным забеспячэнні. А з іншого боку, сілавікі гэтага нідзе не возьмуць. А войска вельмі проста працуе, умоўна. Ёсць загад, ёсць заробак, все, выконваем загады таго, хто іх аддае. Скажите, а вось такая ситуация, что падчас вось гэтага нарастання гэтага напружання паміж пагрозамі Владимира Зеленскага знішчыць ретранслятары на тэрыторыі Беларусі. Лукашенко плануе нейкую сваю камандзіроўку, едзе да Владимира Путіна, потым едзе ў азіяцкае турнэ. Якія могуць быць настроі ўнутры беларускага войска? Ці гэта не дэматывуе вайскоўцаў, што галоўнакамандуючы падчас вось такіх крызісаў проста пакідае краіну? Я думаю, як былы вайсковец, я могу сказаць, што, конечно, мы все на чалавечым нейкім сваіх гарызантальных сувязях гэта все абмяркоўваем. Памяце, умоўна было відэо з пратэстаў 2020 года, калі Лукашенко бег з аўтаматам без ражка, і было відэо, калі амапаўцы стаялі на гэтых рубежах і смяяліся. Гляжі, кажа, кольку апранулі ў бронекамізэльку. То бок яны паміж сабою не смеюцца, яны все гэта разумеюць. Ну, зноў жа, заробак, кантракт, кватэры, што яны зробяць, гэтыя вайскоўцы, разумееце? І умоўна, што Лукашенко ж вярнуўся, паказаў, што не, ездзіў па справах, все, я тут, я на месцы. Калі б умоўна ён з'ехаў і не вярнуўся, тады было б аб чым размаўляць. А так, все працягвае так, як і было раней. Разам з тым, Расія працягвае сваю палітыку, вось, я маю на ўвазе абароны, так скажем, нейкай умоўная абарона ад украінскіх дронаў. Не варта добра гэта атрымоўваецца у Масквы, бо зараз ведаем, што ўжо ажно да Омску дасталі гэтыя удары, і мы б хацелі вам паказаць акурат, як сёння выглядала сітуацыя ў Омску, дзе упершыню беспілотнікі атакавалі найбуйнейшы ў Расіі нафтаперапрацоўчы завод. Давайте паглядзім і вернемся да нашай размовы. А, вон третья загорелась что-то. А можешь продавать машину, нефтезавод наш горит. О, долетел. Это беспилотник, девочки. Попрошу тебя, чтобы солнце пело, попрошу тебя, чтобы море пело. Кого попали, люди? Ой, ой, бабушки мои. Ой. По всему городу прям ебать связь. Закрыли у нас что-то аэропорт полностью, короче. Ну и все.
кожны дзень дальнабойныя санкцыі Украіны працуюць. Вось калі беларускія вайскоўцы глядзяць на гэта і могуць уявіць сабе карціну пылаючага мазырскага альбо нават наваполацкага нафтаперапрацоўчага завода, ну, якія могуць быць настроі, якая можа быць рэакцыя, што вось, ну, сапраўды бачаць, што Расія не самая вялікая і самая моцная армія ў свеце. Так яны ж давно гэта ведаюць. З 22-го года было бачна, калі расійскае войска стаяла ўжо амаль што ўвайшло ў Кіеў, а пасля мы ж ведаем. Я хацеў пра гэта сказаць, што мы ўжо не раз на эмоцыях як бы ацэнілі сітуацыю, што як бы ідзе пералом і, магчыма, на карысць Украіны. Згадайце, і гэта эйфарія, калі адкінулі наступ ад Кіева, а па выніку вайна расцягнулася на колькі гадоў ужо пасля гэтага, так? І кожны украінскі наступ мы прымаем з такім воодушевленнем, а умоўна расійскі бок пасля перастройваецца. І тут трэба разумець спецыфіку расійскага ромузума, расійскага войска і ввогуле гэтага менталітэту. Вось гэтым хіба ёсць заходніх палітыкаў, што яны не разумеюць, што тыя народы, якія пражываюць на той тэрыторыі, у іх адбываецца рост пасля вельмі моцнага крызісу. Умоўна, тое, што яны зараз, ось, украінцы, мы як бы ўсе рады таму, што такое адбываецца, але ж не трэба впадаць в эйфарію. Рускія вельмі добра вучацца. І, хутчэй за ўсё, яны будуць пераходзіць на нейкія энергазамяшчальныя тэхналогіі, што тычыцца зброі, магчыма, Кітай будзе дапамагаць, разумееце? Тое, што мы спадзяемся, што насельніцтва, якое стаіць у гэтых чэргах за палівам, што нейкае, можа, паўстанне будзе расійскай... Нема спадзявання, но гэта тое самае, як мы спадзяваліся ў 20-м годзе, калі выходзілі тысячы, наши сотні тысяч грамадзян, нам падавалася, што ўсё. Вось. А в выніку спецслужбы пасля гэта ўсё як бы схлопваюцца, гэта пратэсты. В Расіі, разумееце, на жаль, у іх рост адбываецца пасля таго, як яны дашлі да самого дна. Да дна яны яшчэ не дашлі. Трэба яшчэ пачакаць. То бок на коней, там на ровары ўсе масава не пераселі? З імі, у іх, я так, можа быць, сказаў пра іх рост. Я бы не хацеў, каб ён адбыўся, но мы ж бачым, глядзіце, колькі нам казалі ўжо, што ў расійцаў няма ракет. Но мы бачым, што не скончыліся гэтыя ракеты. І дроны, яны ўсё перебудоўваюць, яны вельмі добра вучацца. І я кажу па словах маіх знаёмых, якія ваююць, якія рэальна бачаць. Я калі слухаю тое, што мне кажуць людзі, мне самому становіцца сумна, таму што я бачу проста перспектывы вайны без канца. Вось, вайна, вайна, вайна. Спадар Сержук, яшчэ б хацелі звярнуць увагу на дрон. Вось выданне «Флагшток» паведамляе, што учора над Гомельшчынай быў заўважны такі дрон, і сёння, маўляў, у ваколіцах Добрушу ў Гомельскай вобласці таксама быў чутны выбух. Ужо вось нашы журналісты праверылі, што ён не кіраваўся расійскімі рэтрансляторамі, сапраўды яны не працуюць на тэрыторыі Беларусі. Ці гэта значыць, што цяпер, ну, такім у адвольным парадку гэтыя дроны могуць залятаць з тэрыторыі Расійскай Федэрацыі, не скіроўвацца ўжо на тэрыторыю Украіны, бо імі не кіруюць гэтыя рэтрансляторы, і папросту падаць на тэрыторыі Беларусі ў любым месцы? Так можа быць, таму што тут, конечно, трэба запытваць у спецыялістаў больш вузкай спецыялізацыі. Тое, што я чытаў, гэтыя рэтрансляторы дапамагаюць перамяшчэнню вялікіх колькасці дронаў. Неяк там сістэма так звязана, што калі расейцы пересталі карыстацца Старлінкам, то яны выбудавалі такую сістэму, што з дапамогай рэтранслятораў і вялікай колькасці дронаў яны неяк уваходзяць в резонанс і самі сябе каардынуюць. А мы зараз размаўляем пра адзінічныя дроны, якія насамрэч мог бы проста ўляцець на тэрыторыі Беларусі, не звязаны з гэтымі рэтрансляторамі. Рэтрансляторы адключаны, ніхто іх не знішчаў, яны проста выключаны. Менавіта пра рэтрансляторы, калі мы кажам, то ўзгадваем патрабаванні Зеленскага менавіта пра адключэнне гэтых рэтранслятораў, але сярод патрабаванняў таксама гучала і не дапамагаць палівам Расіі. Тым не менш, гэта сітуацыя працягваецца. На вашу думку, на такі крок Лукашенка пойдзе ці не? Мы ж не ведаем, яны ж самі пра гэта гучаць, што існуюць нейкія каналы перамоў, пра якія ніхто не ведае. Адна справа тое, што кажа публічны палітык, а іншая справа, што адбываецца насамрэч. Ретранслятары ж адключаны, они ж не знішчаны, а Зеленскі казаў іх знішчыць. Ну, это по такой информации, якая гуляю в сетках. Тому я не могу вам отказать отказы Лукашенки. Ну, вельмі хитрый человек. Вельмі хитрый, и вось вы самі нават в эфирах его называете политиком. Я не лічу его политиком, напрыклад, але ж трэба лічыцца з тым, што
неяк выжывае в любой сітуацыі. Незразумела, калі ж адбудзецца той момант, калі мы пабачым, як это все скончыцца. Разом з тым, вось кажуць увесь час пра пагрозу ўварвання Расіі ў адну з еўрапейскіх краінаў, у адну з краінаў НАТО. Апошнім часам вось выданне «The Telegraph» казала пра Польшу. Папярэджвалі і прэм'ер-міністр Польшы, і цяпер вось акурат выказваўся міністр замежных справаў Польшы Радослаў Сікорскі пра тое, што не трэба, маўляў, звяртаць увагу на тое, што кажуць там у Крамлі, там Пяскоў, Пуцін і все такое. Яны тое самае казалі перад уварваннем ва ўкраіну, што ніхто не збіраецца з гэтай Украінай ваяваць. Да што вы, мы самыя мірныя людзі, калі, канешне, там нас не справакуюць. І тут пытанне таксама заўсёды кажуць, што от Беларусь можа таксама ў гэтым сцэнарыі ўварвання паўдзельнічаць. Вы ўжо казалі пра тое, што і Александр Лукашенко, і беларускае войска не гатовыя да такога ўварвання. А тэарэтычна Расія ці можа, улічваючы вось гэтыя ўсе праблемы, которые зараз мы назіраем, і тым не менш пра захаванне той сілы, якая яшчэ ёсць у Крамлі, зрабіць такі сцэнарый правакацыяў альбо беспасярэдняга ўварвання ў адну з краінаў НАТО? Ну, конечно, можа. Но всю гісторыю Расійскай імперіі, Савецкага Саюза, пасля цяперашняй Расіі, все гэтыя канфлікты пачыналіся з правакацыі. Вось. І, напрыклад, зараз ёсць інфармацыя, што з боку Беларусі на пагранічных тэрыторыях вельмі шмат турыстаў прыязджае, расійскіх. А турысты складаюцца з картографаў, з географаў, якія ацэньваюць межы, тэрыторыю, разумееце? Тое самае было перед тым, як Крым адхапалі. Усе, дзе расейцы пасля праводзілі тэрыторыі, яны прыязджалі, навукоўцы збіралі інфармацыю, пасля ее аналізавалі вайскоўцы, і пасля мы мелі нейкіх зялёных чалавечкаў у Крыме, там яшчэ штосьці. То бок, все, што заўгодна можа быць, войскі перекінуць вельмі лёгка. І тое, што вось якраз Сікорскі сказал, он якраз кажа з адваротным сэнсам, што трэба звяртаць увагу на такія заспакаенні, што нічога не будзе. Вось. Но тут трэба разумець, што чым розніца між сістэмамі Расіі і Беларусі і сучаснай Европы. Тут же мы бачым реальную палітычную конкуренцию, жыццё, дзейнасць, выбор, разумеется. А з таго боку мы бачым тоталітарныя режимы, якія попросту умоўна сидзіць Путин альбо Лукашенко і думает, я вас всех переживу с вашими выборами, с вашей внутренней палітычнай барацьбой, бачыце. І вось на гэта можа ўплываць тое, што ў Польшы Сікорскі кажа одно, ему супрацьстаяць іншыя палітычныя сілы. І яны тут спрабуюць неяк дамовіцца. З таго боку, я маю на увазе Расія, Лукашенко, Беларусь, там все як бы мы сказали, вы зрабілі. І чалавечае жыццё там нічога не каштуе. Европа цэніць чалавечае жыццё. Европа цэніць свой комфорт. І еўрапейцы шмат якія баяцца нават падумаць пра гэту вайну, а ўжо час пра гэта думаць.